Ці можна выконваць нейкія практыкаванні, напрыклад, каб захоўваць памяць? На 100%. Толькі трэба зразумець, нет ли арганічных выражений галаўнога мозга. У меня есть даже прыклад дзіцёнка і дарослых, які прыйшоў, яму ставілі самастойную адсталасць. І ён даже не разумеў пытанні, якія я яму задаю, інструкцыі не разумеў. Але там, як аказалася, гэта быў такі ложны, скажем, дыягназ. То есть мы натрэніраванасцю давялі его до того, что зараз он у першым класе, і ён вельмі добра мы за 3 гады гэта зрабілі. Дарослыя, калі прыходзяць, я даже дарослым даю, замаўляю такія гульні, типа джойстика, калі ты нажимаешь, і там светит по чарзе аганькі, а ты должен запомнить і нажать таксама. Ох, там, калі 3-4 ўзровень, там вообще. Но я назірала аднаго хлопчыка, подлетка, якому 14 год. Ён на 5 мовах размаўляе. Вось, вельмі такі разумны хлопчык. Ён на 4-м гэтым узроўні, я уже не сама гляджу. Але гэта добра, я сама натрэніроўваюсь разам з деткамі.